Янка Купала, моя молитва. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетую буду молиться душой, каб чорныя долі з мяцеліцаў шумамі ужо больш не шалелі над роднай зямлёй. Я буду молиться да яснага сонейка, няшчасных зімой саграваць сірацін, прыветна па збожных гуляючых гоніках, часцей заглядаць і да цёмных хацін. Я буду молиться да хмараў з грымотамі, што дзіка над намі гуляюць не раз, каб жаль над гаротнымі мелі бяднотамі, градоў, перуноў не ссылалі падчас. Я буду молиться да зорак і жаліцца, што гасяць сябе надта часта яны, бо чую, як якая з неба з іх зваліцца, з жыцця хтось сыходзіць на вечныя сны. Я буду молиться да нівы ўсёй сілаю, каб лепшай уродай плаціла за труд, збагаціла сельскую хату пахілую, нідзе збутымі убачыў наш люд. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетую буду молиться душой, каб чорныя долі з мяцеліцаў шумамі не вылі над роднай зямлёй, надо мной. Алесь Звонак. Байка. Гарбуз. Здараецца ж такое. На гародзе пад сонцам вырас велікан гарбуз. Прыгожы, круглы, важкі, дзіва й годзе. Нібыта не гарбуз, а важны туз. Глядзеў звысоку ён пры ўсім народзе на землякоў, нібы на чарвякоў. Вы, драбяза, ды пры такой пародзе вас не адрозніш нават ад гуркоў. Так выхваляўся ён, так надзімаўся, чуваць было бадай за 3 вярсты. Ды вось бяда, нябога не ўтрымаўся і лопнуў, нібы выстрал халасты. Выснова гэткая: калі зазнаўся, то сам, як той гарбуз, нутром пусты.